Якую гульню вядзе Лукашенко? Пра што кажуць яго чыноўнікі і чаму гэтыя выхадныя атрымаліся сапраўды страшнымі для беларусаў? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Яшчэ нядаўна беларускія ўлады гучна трубілі пра небяспеку на мяжы з Украінай. Маўляў, украінцы актыўна сцягваюць у памежныя з Беларуссю раёны і сілы спецаперацый і сур'ёзную тэхніку. Нагнятанне пачалося ў канцы чэрвеня і цягнулася 2 тыдні. Лукашэнкаўцы заяўлялі пра намеры украінцаў заслаць дыверсантаў і хваліліся, што беларуская армія таксама не спіць і гатовая да любога развіцця падзей. Але ж на выхадных і Лукашенко і яго генералы здзівілі ўсіх. Спачатку сам Лукашенко у вельмі прымірэнчым тоне заявіў, што Украіна адвяла войскі ад беларускай мяжы. На гэтай жа нарадзе Лукашенко зноў паўтарыў, што трэба дамаўляцца. Сейчас у нас осложнений никаких нет с украинцами, и я надеюсь, что и не будет. Мы не хотели этого обострения, оно нам абсолютно не нужно, но тем более это не нужно Украине. У них хватает этих проблем. Пасля міністр абароны Віктор Хрэнін паведаміў, што напружання няма і беларускія войскі вяртаюцца з прымежных рэгіёнаў у пункты пастаяннай дыслакацыі. А затым да гэтага хору далучыўся і кіраўнік КДБ Іван Церцель. Па яго словах, Украіна адвяла войскі ад беларускай мяжы яшчэ 3-4 ліпеня. Ды і ўвогуле, цытата, украінскі бок паводзіў сябе стрымана. Але галоўнае пытанне, што гэта было? Магчыма, гэта такая спроба піару, бо набліжаюцца прэзідэнцкія выбары. Тыпу, Лукашенко ўсіх выратаваў і ўсё разруліў. Альбо, магчыма, гэта нейкі хітры план, які працягвае развівацца. А можа, спачатку чакалася адно, але пасля было вырашана зусім іншае. Звяртае на сябе увагу і выступ Церцеля. Паслухайце гэты момант. Мы отметили переброску элитных подразделений вооруженных сил Национальной гвардии, полиции с города Киева и с остальных некоторых областных центров непосредственно к пограничным районам Республики Беларусь. Подразделения, в том числе спецназ, занимались оборудованием дополнительных позиций, дополнительное минирование местности, отмечали выходы групп спецназа к линии государственной границы с Республикой Беларусь без пересечения, активная воздушная разведка. І вось з яго словаў вынікае, што украінцы рыхтаваліся не атакаваць, а абараняцца, прычым рыхтаваліся вельмі сур'ёзна. Ды і па ўсёй логіцы цяперашніх падзей на фронте адзіная прычына, чаму Украіна магла сцягнуць войскі да Беларусі, нейкі сігнал, што з нашай тэрыторыі чакаецца небяспека. Таму тут магчымая яшчэ адна версія, што нейкі свой план, ці то з удзелам Беларусі, ці то з нашай тэрыторыі рыхтавала Расія, але пасля ад яго адмовілася. Калі гэта так, то Лукашенко і тут зможа сабраць палітычныя балы, прычым ужо ва Ўкраіне. Маўляў, які малайчына, што адгаварыў і супакоіў Пуціна. Карацей, мы будзем і далей назіраць за гэтымі загадкавымі гульнямі Лукашэнкі. Хутчэй за ўсё працяг нас чакае наперадзе. Тым часам прымірэнчыя сігналы паступаюць не толькі ад Лукашэнкі, але і ад яго чыноўнікаў. Пра тое, што Беларусь гатовая да дыялогу з Польшчай, заявіў новы міністр замежных спраў Беларусі Максім Рыжанкоў. Ён падкрэсліў, што да гэтага гатовы і Лукашенко, праўда, тут жа абвінаваціў ва ўсіх праблемах палякаў. Маўляў, гэта яны не хочуць размаўляць. Праўда, польская пазіцыя добра вядомая. Адпускайце пачобута, спыняйце мігрантаў і ўсё будзе добра. Але ж такі варыянт не задавальняе ўжо Лукашэнкаў. Цытата Рыжанкова. Польшча пачала вылучаць палітычныя патрабаванні, аднак у Беларусі падобную сітуацыю лічаць непрымальнай. Канец цытаты. Іншы сігнал падае часовы павераны па справах Беларусі ў ЗША Павел Шыдлоўскі. Ён раптам заявіў, што Беларусь гатовая да канструктыўнага ўзаемадзеяння са Злучанымі Штатамі. Маўляў, пакуль гэтага няма, але ёсць надзея, што сітуацыя зменіцца ў лепшы бок. Карацей, тэндэнцыя заўважная. Лукашенко вырашыў мірыцца з усім светам. Праўда, не факт, што пасля словаў будуць нейкія сапраўдныя рухі і дзеянні. Магчыма, гэта чарговыя рытуальныя прамовы, за якімі нічога няма. Але ж нельга выключаць, што ў кулуарах Палаца Незалежнасці адбываецца нешта вельмі цікавае. Рашэнне Лукашэнкі адвесці свае войскі ад мяжы з Украінай вельмі засмуціла расійскіх праўладных блогераў. У Z-канала гэтымі днямі стаіць стоган пра нож у спіну ад Лукашэнкі, абвінавачванні яго ў здрадзе і гэтак далей. З
З'явілася неафіцыйнае відэа з Лукашэнкам на славянскім базары, і гэта проста песня. Пасля сваёй прамовы на цырымоніі адкрыцця Лукашенко пайшоў у народ, і цяпер можна убачыць, як выглядае яго світа на самай справе. Дэталі наколькі красамоўныя, настолькі і камедыйныя. Спачатку ідуць аж 7 ахоўнікаў. За імі сам Лукашенко і яшчэ 5 секьюрыці, прычым паміж імі яго малодшы сын Мікалай. За Мікалаем і аховай з'яўляюцца другарадныя персанажы: прыдворны бізнесмен Сергей Цяцерын, які чамусьці цягне нейкія торбы, і асабістая доктарка Лукашэнкі Святлана Канашенка са шпіцам-умкам на руках. На апошніх кадрах мільгаюць спіны яшчэ некалькі ахоўнікаў, якія замыкаюць працэсію. Трагічныя выхадныя. За 2 дні загінулі найменш 30 чалавек. За апошнія дні па Беларусі пранесліся залевы і ўраганы і прынеслі катастрафічныя наступствы. Пацярпела шмат будынкаў і многія населеныя пункты засталіся без святла. Вось так, напрыклад, выглядала паездка на машыне па Берасцейшчыне, а на гэтым відэа бачна, як маланка б'е ў высакавольтную лінію электраперадач. На жаль, не абышлося і без ахвяр. У Рэчыцкім раёне ў дзіцячым лагеры загінуў 13-гадовы хлопчык. Калі падняўся вецер, ён не паспеў дабегчы да корпуса і яго забіла паваліўшымся дрэвам. Яшчэ 6 малых атрымалі траўмы. Адно дзіця знаходзіцца ў бальніцы ў цяжкім стане. Пад Магілёвам дрэвам забіла 5-гадовую дзяўчынку. Непагадзь заспела яе разам з маці на вуліцы. Такім жа чынам у кемпінгу на Авілейскім вадасховішчы забіла 35-гадовага мужчыну, а ў Светлагорску 90-гадовага пенсіянера, які не паспеў дайсці да сваёй хаты літаральна пару соцень метраў. Пад Мінскам ахвярай непагадзі стала дзяўчына, якая вярталася з пляжу. Таксама толькі за апошнія суткі ў Беларусі патанулі аж 20 чалавек, сярод якіх адно дзіця. Яшчэ адна бяда здарылася на трасе пад Магілёвам. Там лоб у лоб сутыкнуліся 2 легкавіка. Адну з машын занесла на павароце і яна вылецела на сустрэчную паласу. У выніку кіроўцы яго дзіця загінулі на месцы. Таксама трагедыя адбылася на станцыі Коласава пад Мінскам. Там цягнік збіў матацыкл, на якім ехалі 2 чалавек, у выніку чаго абодва загінулі. Акрамя таго, жыццё яшчэ аднаго беларуса абарвалася ў Польшчы. Там разам выпівалі грузін, беларусы і украінка, і па сумнай традыцыі падчас застолля ўзнікла сварка, у выніку якой грамадзянін Грузіі схапіўся за нож і кінуўся на беларуса. Хутка прыехалі медыкі, але рэанімаваць пацярпелага не атрымалася. Беларуская міліцыя зноў страляла ў чалавека. Каля 4 гадзіны раніцы ў мінскім раёне Шабаны заўважылі не вельмі адэкватнага мужчыну з ножом. Калі прыехала міліцыя, то дэбашыр папросту кінуўся на сілавікоў. У выніку першы стрэл міліцыянты зрабілі ў паветра, а другі нападніку ў нагу. Пасля агрэсара перадалі медыкам, але па заканчэнні лячэння яго хутчэй за ўсё чакае суд і калонія, бо нават спроба напасці на сілавікоў караецца тэрмінам да 7 гадоў калоніі. Падобна, што блакіроўка Ютуба ў Беларусі і Расіі ўсё бліжэй. Цяпер на гэтую тэму выказаўся нядаўна прызначаны міністр інфармацыі Беларусі Марат Маркаў. Яго, як і іншых прапагандыстаў, непакоіць, што заходнія соцсеткі блакуюць медыа-апрычнікаў Лукашэнкі. Напрыклад, канал таго ж Азаронка выдалялі ўжо некалькі разоў, таму Маркаў прапанаваў замяніць той жа Ютуб айчыннымі, ну ці хаця б расійскімі аналагамі. З аднаго боку, рашэнне сапраўды ўдалае. Хай сабе лукашэнкаўская прапаганда пераязджае на іншую платформу, дзе няма аўдыторыі і дзе яе ніхто не будзе глядзець. Але ж гэтую праблему разумеюць і самі прапагандысты, і вырашаць яе будуць, як заўсёды, радыкальна. Таму, калі лукашэнкаўцы сапраўды перабяруцца на іншую платформу, наступным крокам будзе блакіроўка Ютуба для беларусаў. Праўда, ёсць і іншы варыянт развіцця падзей, але таксама не вельмі радасны. Падобныя размовы пра варожы Ютуб не першы год вядуцца ў Расіі, прычым там даўно існуе свой аналаг – відэасервіс Рутюб. Але ж ён настолькі крывы, нязручны і перагружаны рэкламай, што ўсе спробы зацягнуць туды карыстальнікаў скончыліся правалам. Таму апошнім часам у расійскіх чыноўнікаў узнікла новая ідэя – пачаць песімізацыю Ютуба для айчынных карыстальнікаў. Прасцей кажучы, яны не будуць закрываць доступ да яго цалкам, але зробяць так, што Ютуб у Расіі будзе працаваць павольна і кепска. Такім чынам чыноўнікі спадзяюцца, што аўдыторыю гэта пачне раздражняць і яна сама паціху сыдзе на іншыя платформы. Ці рэалізуюць гэта на справе, пакуль пытанне, але ж калі Расія пойдзе на такі крок, то няма сумневаў, што тое ж самае зробяць і ў Беларусі.
18-гадовага хлопца махляры развялі так, што цяпер яго судзяць за здраду дзяржаве. Пра яго затрыманне стала вядома з прапагандысцкага фільма АНТ. Станіслаў Шапель родам з вёскі Анеліна Быхаўскага раёна, але апошнім часам хлопец жыў у Магілёве. У фільме прапагандысты прадставілі хлопца як агента украінскіх спецслужбаў. Маўляў, ён запісваў відэа, што гатовы працаваць супраць ФСБ і Пуціна. Праўда, аказалася, што гісторыя Станіслава вельмі пакручастая. У студзені 23-го года тады яшчэ 16-гадовы хлопец шукаў працу ў інтэрнэце. Ён натрапіў на махляроў, якія прапанавалі працу кур'ерам, то бок забіраць і пераводзіць грошы. Дзеля таго, каб узяць Шапеля на кручок, яго змусілі запісаць відэа і сказаць у ім, што ён падтрымлівае Украіну і быццам бы згаджаецца працаваць для СБУ. Хлопец так і зрабіў. Яго сапраўдная пазіцыя пры гэтым невядомая, але гэта ўжо і не важна. Спачатку Шапеля арыштавалі і абвінавацілі па самай цяжкай частцы артыкула за махлярства, менавіта за тую працу кур'ерам на ашуканцаў. А цяпер беларускія спецслужбы вырашылі раскруціць і украінскую тэму. Станіслава абвінавацілі яшчэ па адным артыкуле «Здрада дзяржаве», і цяпер яму могуць дадаць яшчэ ад 7 до 15 гадоў калоніі. У Кобрыні перайменавалі вуліцу Кастуся Каліноўскага. Чыноўнікі вырашылі перайменаваць яе ў вуліцу Пятра Машэрава, а ўжо існуючую вуліцу Машэрава ў Яловую. І гэта працяг змагання з імем Каліноўскага, якое ідзе па ўсёй Беларусі. Нагадаем, нядаўна ў Мінску камуністы дамагаліся перайменавання сквера на Каліноўскага ў Яблыневы. Цяпер яны змагаюцца за перайменаванне ўсіх вуліц, якія носяць імя нацыянальнага героя. Бо пасля 20-го года беларускія ўлады вырашылі, што Кастусь Каліноўскі не змагар за свабоду беларусаў, а, цытата, «польскі рэвалюцыянер-тэрарыст». Мужчына выпіў, прыкурыў ад вечнага агню на мінскай плошчы Перамогі і моцна пашкадаваў. Па камерах яго хутка знайшла міліцыя. На мужчыну завялі крымінальную справу за хуліганства, праўда, саджаць не сталі. Вырак суда наступны: прымусовае лячэнне ад алкагалізму і выпраўленчыя працы на некалькі месяцаў. Таксама ўвесь гэты час у мужчыны будуць забіраць 15% зарплаты на карысць дзяржавы. А беларускі блогер выклаў цікавае відэа. У спякотны дзень ён вырашыў пасмажыць яешню проста на асфальце, выкарыстаўшы замест пліты тратуарную плітку. Вынік вы можаце пабачыць самі, а сакрэт тут просты. У спёку дарожнае пакрыццё можа награвацца аж да 55 градусаў, чаго цалкам дастаткова, каб прыгатаваць такі незвычайны сняданак. Вось такія навіны панядзелка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Сустрэнемся заўтра.